Хвала Езусу Христу! Дарагія браты і сёстры, паважаныя тэлегледачы! У цудоўную ноч Божага нараджэння вас вітае Віцебская дыяцэзія. Сёння наша трансляцыя адбываецца з касцёла святога Андрэя Баболі ў Полацку. Урачыстую літургію будзе весці біскуп віцебскі Олег Буткевіч разам з мясцовымі святарамі. Канцэлебраваць з ім святую імшу будуць ксёндз Францішак Кісель, генеральны вікарый Віцебскай дыяцэзіі, ксёндз Александр Амельчэня, дырэктар беларускай секцыі Ватыканскага радыё, і ксёндз Андрэй Аніскевіч, дырэктар Віцебскага Карытас, дабрачыннай каталіцкай арганізацыі, якая працуе над тым, каб дапамагаць пакінутым, хворым, самотным, людзям з абмежаванымі магчымасцямі. Святочную літургію распачынае ўрачыстая працэсія. Мы бачым, як біскуп Олег Буткевіч у асісце літургічнай службы накіроўваецца да батлейкі і кладзе фігуру нованароджанага Езуса Хрыста. Усе сабраныя на літургіі стоячы сустракаюць гэтую працэсію, якая наблізілася да прэзбітэрыя. Пашана да бясконцага ў сваёй велічы Бога патрабуе адпаведнай паставы. Стаянне азначае найперш тое, што мы трымаем сябе ў руках, становімся уважлівымі. І нарэшце гэта азначае нашу гатоўнасць да дзеяння, бо той, хто стаіць, можа адразу ж сарвацца з месца і пайсці. Гэта знак глыбокай пашаны ў адносінах да Бога. Мы бачым, як біскуп Олег Буткевіч моліцца перад батлейкай, дзе знаходзіцца фігура маленькага Езуса. Пастыр касцёла кленчыць і ў цішыні моліцца, аддаючы пашану Богу, які захацеў прыняць цела чалавека і нарадзіцца на зямлі. Мы бачым, як біскуп спачатку цалуе алтар, а цяпер будзе яго акаджваць. Такая вялікая пашана не выпадковая. Алтар з'яўляецца святым месцам і сімвалізуе грабніцу, у якой быў пахаваны наш Збавіцель Езус Христус. А белы абрус, які яго накрывае, сімвалізуе палатно, у якое было закрушана цела Езуса Хрыста падчас пахавання. Дазвольце, калі ласка, што некалькі словаў распавяду пра святога Андрэя Баболю, які з'яўляецца нябесным заступнікам гэтай полацкай парафіі. Андрэй Баболя нарадзіўся ў 1591 годзе. Ён быў каталіцкім місіянерам, святаром і таксама мучанікам. Скончыў Віленскую езуіцкую акадэмію, працаваў у Нясвіжы, у Вільні, у Бабруйску і таксама ў Пінску. Праславіўся ён як знаўца твораў грэчаскіх айцоў царквы і здольны прамоўца, што дазваляла яму перамагаць прадстаўнікоў іншых канфесій у дыспутах і схіляць людзей да каталіцтва. Быў празваны душахватам і таксама апосталам піншчыны. У час вайны Расіі з Рэччу Паспалітай схоплены і закатаваны ў Янаве Палескім, сёння гэта горад Іванава Брэсцкай вобласці. Забіты атрадам казакоў палкоўніка Здановіча. Цела Андрэя Баболі пазней перавезена ў Пінск і пахавана было ў крыпце касцёла езуітаў, таму што ён сам належаў да гэтага ордэна айцоў езуітаў. У 1702 годзе эксгумавана і знойдзена нятленным. Культ Андрэя Баболі пачаў пашырацца ў Рэчы Паспалітай, а потым у Аўстрыі і Германіі. У 1808 годзе яго цела было перавезена ў Полацк. У часы атэістычнага рэжыму у 1922-24 годах цела пакутніка экспанавалася ў Маскве у музеі медыцыны, а ў 1924 было перавезена ў Рым у езуіцкі сабор Іль-Джезу.
У 1938 годзе Андрэй Баболя быў кананізаваны, гэта значыць прызнаны святым, пасля чаго цела яго было перавезена з Рыма ў Варшаву. У 1958 годзе папа Пій XII выдаў энцыкліку ў гонар 300-годдзя спадчыну святога. Святы Андрэй Баболя, каталіцкі мучанік, лічыцца галоўным патронам пінскай рымска-каталіцкай дыяцэзіі, а таксама ушаноўваецца як адзін з патронаў віленскай, ломжынскай, плоцкай і вармінскай дыяцэзіі. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Любая малітва ў каталіцкім касцёле пачынаецца са знака святога крыжа. Сённяшняя ўрачыстая імша не выключэнне. Гэтым знакам вернікі пацвярджаюць сваю прыналежнасць да народу Божага і выказваюць сваё жаданне выконваць Божую волю. Христос родился, Бог объявился. Дорогие святары, диаконы, сестры законные, дорогие браты и сестры у Христе, тыя, хто собрался сегодня тут, у гэтым касцеле святого Андрэя Баболі у Полацку, и тыя, хто знаходится зараз перед экранами своих телевизоров и єднається з нами у молитве. Сёння мы збираемся тут, каб так, як калісьці анёлы, абуджаныя, пастушкі, абуджаныя анёламі у Вифлееме, прыйшлі, каб пакланіцца яслям, дзе быў пакладзены нованароджаны Езус Христос. Гэтая святая імша у вігілію Божага нараджэння, так званая пастэрка, сёння адбываецца тут, у гэтым месцы, у старажытным Полацку. Дзякуючы нашаму віцебскаму тэлебачанню, мы можам злучыцца з гэтай малітвай і нездарма ў гэтым месцы, бо сёлета, як ведаем, мы адзначаем 500 год з першай надрукаванай Бібліі па-беларуску. Ведаем, што здзейсніў гэта наш земляк, сын Полацкай зямлі Францішак Скарына. Таму тут, у Полацку, мы асаблівым чынам перажываем гэтую падзею, Божае нараджэнне, і асабліва адметным чынам перажываем тое, што гэтае Божае Слова нарадзілася менавіта па-беларуску. Таму сардэчна вітаю ўсіх сабраных тут святароў на пачатку гаспадара гэтай парафіі, ксяндза пробашча, а разам з тым і генеральнага вікарыя Віцебскай дыяцэзіі, ксяндза пралата Францішка Кіселя. Сардэчна вітаем галоўнага рэдактара беларускай секцыі Ватыканскага рады ксяндза Александра Амельчэню. Вітаем вельмі сардэчна дырэктара дабрачыннай арганізацыі Карытас Віцебскай дыяцэзіі ксяндза каноніка Андрэя Ніскевіча. І таксама вельмі сардэчна вітаем айца Александра Шаўцова, святара грэка-каталіцкага касцёла грэка-каталіцкай парафіі святога Ізафата Кунцевіча тут у Полацку. Вітаем нашага брата-д'якана Максіма, клерыкаў, сясцёр законных і ўсіх вас, дарагія браты і сёстры, сабраных тут і перадусім тых, хто сёння па розных прычынах не зможа ўзяць удзел у літургіі ў касцеле. Маю на ўвазе ўсіх тых, хто сёння лучыцца з намі дзякуючы тэлебачанню, людзей хворых, самотных, пакінутых, церпячых. За ўсіх вас сёння складаю гэтую эўхарыстычную ахвяру. Прашу Бога благословення, каб нованароджаны Езус Христос у сэрца кожнага з вас уліў сваю ласку, дапамагаў пераадолець жыццёвыя цяжкасці і дазволіў перажыць радасць з гэтага вялікага свята. Даручым Пану Богу ўсе нашыя справы,
цяжкасці, клопат, але таксама радасці, каб падзякаваць сёння Богу за Яго прысутнасць сярод нас, за Яго бязмежную любоў і міласэрнасць да кожнага чалавека. На пачатку гэтай Еўхарыстыі перапросім Бога за ўсе нашыя грахі, слабасці, занядбанні, каб маглі годным чынам узяць удзел у найсвяцейшай ахвяры. Спавядаюся Богу всемагутнаму. Каб годна распачаць малітоўнае набажэнства, біскуп запрашае прысутных задумацца над сваім жыццём і шчыра перапрасіць Бога за свае слабасці і правіны. Акт пакаяння неабходны, каб нашыя малітвы былі пачутыя на нябёсах. Бо толькі тыя, хто чыстыя сэрцам і вольныя ад грахоўных прывязанасцяў, змогуць убачыць Божае аблічча. Помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог усемагутны и, отпустивши нам грахи, доведе нас до життя вечного. Мы не можам абмінуць на сваім шляху менш або больш сур'ёзных жыццёвых ранаў, бо мы людзі, а не анёлы. Але не можна дапусціць, каб праз гэтыя трэшчыны знікла любоў. Часта людзі аддаляюцца ад сябе і ад Бога толькі таму, што не ўмеюць прызнавацца ў сваіх памылках. Прызнаць сваю віну – гэта не прызнак слабасці. Таму менавіта падчас літургіі гучыць і некалькі разоў паўтараецца заклік вернікаў: «Пане, змілуйся над намі». Цяпер гучыць гімн «Глорыя», хвала, які мае свае вытокі ў спеве анёлаў, якія з'явіліся пастушкам у ноч нараджэння Божага Сына. Ён адлюстроўвае прагненне убачыць нарэшце сапраўднага Бога і праслаўляць яго ва ўсім, у прыгажосці прыроды, мастацтве, а перш за ўсё у іншым чалавеку. Ён жыве ва ўсім, што людское, бо наш Бог стаў чалавекам і жадае для любячых яго быць Богам з намі. Наступае момант малітвы дня калекты, назва якой паходзіць ад лацінскага слова «калекцыё», азначаючага збіранне. Калекта збірае ўсе паасобныя малітвы вернікаў у адну адзіную, якую фарміруе ў нас сам Бог.
Менавіта ў калекце хрысціянін атрымлівае ад Бога адказы на шматлікія пытанні, якія яго турбуюць. Бог праз усе векі вечныя. Наступае важная частка святой імшы – літургія слова. Божае Слово дзейснае і актуальнае для нас па сённяшні дзень. Там можна знайсці адказы на самыя складаныя пытанні, і там можна атрымаць неабходную падтрымку у выпрабаваннях. Кніга прарока Ісаі, урывак якой мы зараз пачуем, напісана ў цяжкія для абранага народа часы, калі ён быў выгнаны са сваёй бацькаўшчыны ў Асірыю. Прарок бачыць гэты народ і ўвесь край агорнуты глыбокай цемрай роспачы, але праз цемру пранікае ясны прамень, якім з'яўляюцца народзіны каралеўскага сына. Ён будзе вялікім, намнога большым, чым збавіцелем аднаго толькі народу. Які хадзіў цемры, убачыў святло вялікае. Над жыхарамі краіны смяротнага ценю зяззяла святло. Ты памножыў народ, павялічыў радасць. Ён весяліцца перад табою, як весяляцца ў час жніва, як цешыцца пры падзеле здабычы. Бо ярмо, што гняло яго, і кій на плячах ягоных, і розгу прыгнятальніка ягонага ты зламаў, як у дзень Мадыяма. Бо ўсялякі бот ваюючага жаўнера і адзенне, забруджанае крывёю, будзе кінута ў пажар на ежу агню. Бо дзіця нарадзілася нам, сын дадзены нам, і ўлада спачыла на плячах яго, і дадуць імя яму, цудоўны дарадчык, Бог моцны, спрадвечны Отец, князь спакою. Будзе вялікім панаванне яго, і міру не будзе канца над тронам Давіда і над яго валадарствам, якое ён умацуе і падтрымае ў правасуддзі і справядлівасці адгэтуль і навекі. Руплівасць Пана магуццяў учыніць гэта. Гэта Слова Божае. Народился сёння зволца, Иисус Христос. Да аднога жыцця заклікаюць нас словы сённяшняга псальма. Бог заклікае нас да новага спеву, які павінен быць аптымістычны і радасны, а прычынай таму ягоны прыход, Божае нараджэнне. Спявай Пану вся земля, спявайте Пану, славьте ягоное имя. Народился сёння зволца, Иисус Христос. Обвяшайтесь дня в день Яго збавление, оповедайте меж племенами про славу Яго. Поміж усіми народами про цуди Ягония. Народился сёння зволца, Иисус Христос. Няхай радуются небесы и веселится земля, няхай шумить мора и все, что Яго наполняет. Няхай устешится поле и все, что на им. Няхай ускликают стады все древы лясные. Народился сёння зволца, Иисус Христос.
обличчям Пана, які приходить судить землю. И Он будет судить свет справедливо, а народы поводле своей правды. Народился сёння звался Иисус Христос. У словах другого читання, яке ми зараз почуємо, святий Павел заохочує нас жити розважливо, справедливо і побожно. А дзеля гэтага необходно адрачыся ад бязбожнасці і пажадлівасці свету. Збавшая для всіх людей, якая вушить нас, каб мы, адрокшися ад бязбожнасці і пажадлівасці свету, жылі ў цяперашнім жыцці разважліва, справядліва і побожна, чакаючы шчаслівай надзеі і аб'яўлення хвалы вялікага Бога і збаўцы нашага Езуса Христа, які аддаў самога сябе за нас, каб адкупіць ад усялякага беззаконня і ачысціць для сябе народ выбраны, руплівы ў добрых учынках. Гэта Слово Божие. Обвящаю вам великую радость. Народился сёння Збаўца, яким есть Христос Пан. Наступає головна частка літургії слова, читання святого Євангелія. Сёння нарадзіўся для нас збаўца, а галоўная яго думка. Споўніліся мары прарокаў. На свет прыходзіць Месія. Неба і зямля праслаўляюць яго. У гэтым нованароджаным дзіцяці аб'яўляецца веліч і ўсемагутнасць Бога, але перш за ўсё ягоная любоў. Читання святого Євангелія паводле Луки. Сталося ў тыя дні, выйшаў ад Цэзара Аўгуста загад зрабіць перапіс па ўсёй зямлі. Гэты перапіс быў першы падчас панавання Квірынія ў Сірыі. І пайшлі ўсе запісвацца, кожны ў свой горад. Пайшоў таксама і Юзаф з Галілеі, з горада Назарэта, у Юдэю, у горад Давіда, званы Бэтлеем. Бо ён быў з дому і роду Давіда, каб запісацца з Марыяй, заручанай з ім, якая была цяжарнай. Калі ж яны былі там, надышоў час нарадзіць ёй. І нарадзіла сына свайго першароднага, і спавіла яго, і паклала ў яслі, бо не было ім месца ў заездзе. У той ваколіцы былі на полі пастухі, якія вартавалі ўначы свой статак. Раптам з'явіўся ім анёл Пана, і хвала Пана асвяціла іх, і вялікі страх ахапіў іх. І сказаў ім анёл: «Не бойцеся, я абвяшчаю вам вялікую радасць, якая будзе для ўсяго народа, бо нарадзіўся вам сёння ў горадзе Давіда збаўца, якім ёсць Христус Пан. І вось вам знак.
знойдзеце немаўля, спавітае і пакладзенае ў яслях. І раптам з'явілася з анёлам вялікае войска нябеснае, якое праслаўляла Бога і ўсклікала: «Хвала на вышынях Богу, а на зямлі супакой людзям добрай волі». Гэта слова Пана. Д'якан заносіць евангеліяры да біскупа, і зараз біскуп Олег Буткевич будзе благаслаўляць святым пісаннем прысутных вернікаў і нас, тэлегледачоў. Сённяшняе казанне прамовіць да нас біскуп віцебскі Олег Буткевич. Як вядома, менавіта навучанне з'яўляецца адным з самых важных заданняў біскупа у яго паслузе касцёлу. Паслухам, калі ласка, словы, з якімі да нас звернецца пастыр віцебскай дыяцэзіі. Присядьте, калі ласка. Поважаныя святары, дорогие браты и сестры у Христе, верники, собранные тут у этой полоцкой святыні, и тыя, хто лучыцца сёння з намі, дзякуючы тэлебачанню, і зараз знаходзіцца ля экранаў сваіх тэлевізараў. Нарадзіўся вам сёння у горадзе Давіда Збаўца, якім ёсць Христус Пан. І вось вам знак. Знойдзеце немаўля, спавітае і пакладзенае ў яслях. Гэтая радасная навіна, абвешчаная калісьці нябесным пасланнікам у віфлеемскім пастушкам, сёння датычыцца кожнага з нас. Кожнага чалавека ў гэтым свеце. Для нас нарадзіўся збаўца. Для нас слова сталася целам і пасялілася між намі. Час і адлегласць не з'яўляюцца для Бога перашкодай. Таму сёння разам з тымі ж пастушкамі мы сапраўды схіляемся перад нованароджаным збаўцам. І гэта не спекуляцыя на словах Святого Пісання або на разважанні на тэму Божай усемагутнасці. Гэта рэчаісны вынік дзеяння зайздроснай любові Пана войскаў. Як пра гэта кажа нам прарок Ісаія. Любові з поля зроку, якой не выключаны ніводзін чалавек, які калісьці жыў, жыве ці яшчэ з'явіцца на гэтай зямлі. Любові зайздроснай, якая не можа пагадзіцца, каб хтосьці з нас стаў дабычай ворага. Таму ён, наш створца, у сваім сыне пажадаў быць блізка нас, побач з намі пажадаў быць датыкальным. Зразумела, што у гэтай яго мэце, ідэі, жаданні няма той сілы, якая магла Богу гэта забараніць ці перашкодзіць. Аднак праблема, на жаль, ёсць з нашага боку. Бо нам не заўсёды хапае сілы, каб шчырым сэрцам у гэта паверыць. І вось менавіта таму нам на дапамогу прыходзіць Божая усемагутнасць, здольная не толькі кіраваць рухам зорак, галактык, усяго сусвету ці нават сусветаў, але і мае моц быць цярпялівым да чалавека, да яго нявер'я. Інакш, якім чынам можам зразумець тое, што уладар панадсусветнага ўзроўню нараджаецца не проста на зямлі,
а нават у стайні сярод жывёлаў. Ледзьве нарадзіўшыся як маленькае дзіцятка, як ведаем са Святога Пісання, становіцца уцекачом разам са сваімі бацькамі ў Егіпет, бо хтосьці палічыў яго з'яўленне ў гэтым свеце справай палітычнай, убачыўшы ў ім пагрозу для сваёй улады. І памятаем, як распавядае пра гэта евангеліст Мацвей, як Ірад, тагачасны кароль Юдэі, пачуўшы пра нараджэнне Езуса Хрыста, занепакоіўся, і ўвесь Єрусалім з ім. І як усё гэта, ведаем, скончылася масавым забойствам віфлеемскіх немаўлят. Нарэшце, як жа ж вялікай павінна быць цярпялівасць Хрыста да чалавека, каб, перажываючы страшныя пакуты нялюдскай экзекуцыі падчас укрыжавання, маліцца і прасіць прабачэння для катаў, якія няцямкія не ведаюць, што робяць. Так, менавіта так выглядае Божая любоў да чалавека. Любоў, якую Бог з'явіў нам у сваім Сыне Езусе Хрысце. Любоў, дзякуючы якой Ён далей прымае нас такія, якія мы ёсць, добрымі, са сваёй натуры, але сапсаванымі праз грэх, а таму вельмі слабымі і паддадзенымі дзеянню усялякага зла. Таму, на жаль, гісторыя часта паўтараецца. Мы і далей з ім дыскутуем, не жадаючы прызнаваць яго валадаром, яго Божага аўтарытэту і валадаром свайго жыцця. А запаведзі лічым пагрозай ці нават запярэчаннем чалавечай свабоды. Далей баімся яго прысутнасці, бо бачым у яго прыйсці, яго прысутнасці нейкую палітычную падаплёку, а ў яго навучанні цемрашальства і стрыманні навуковага і тэхнічнага прагрэсу. На жаль, толькі пры гэтым не заўсёды ўзгадваем і памятаем аб тым, дзе і на якім узроўні была б сёння тая ж навука, адукацыя, медыцына ці увогуле культура, калі б не той самы сярэднявечны касцёл з яго манастырамі, парафіямі, дзе побач з духоўнымі кнігамі захоўваліся, перапісваліся і аберагаліся старажытныя навуковыя кнігі, арганізоўваліся шпіталі і пачатковыя школы. І тым не менш, Бог нас вельмі любіць і да нас вельмі цярпялівы. Ён далей не цураецца быць дзесьці там, на задворках людскога жыцця, у стайні сярод жывёлаў, але няспынна чакае на той радасны для сябе момант, калі людская душа адважыцца выйсці яму насустрач, адчыніўшы перад ім дзверы свайго сэрца. Калі адгукнецца на заклік нябеснага пасланца пайсці за святлом зоркі, якое паказвае шлях да Божай мудрасці. А гэты шлях вельмі часта вядзе або ляжыць праз другога чалавека. Менавіта таму свята Божага нараджэння нельга добра перажыць без паяднання з іншым чалавекам, без прабачэння, прымірэння і вяртання згоды. Дзеля гэтага падчас вігілійнай вячэры за святочным сталом перад тым, як прыйсці да касцёла на святую імшу, мы ламаемся аплаткам, працягваючы аднаму кавалак белага хлеба на знак прабачэння і паяднання, калі нас часам раздзяляе нейкая крыўда. І, канешне, складаем сабе святочныя пажаданні, каб падзяліцца радасцю надыходзячага свята. Вымоўным таксама знакам падчас вігілійнай вячэры, як з вамі ведаем, з'яўляецца дадатковая талерка на стале, якую мы рыхтуем дзеля нечаканага госця. Гэтым самым сведчым пра нашу гатоўнасць прыняць у свой дом на свята беднага чалавека, памятаючы на словы Езуса Хрыста, які казаў: «Тое, што вы ўчынілі аднаму з гэтых братоў маіх найменшых, вы мне зрабілі». І вельмі добра, калі, ведаючы пра такога чалавека, што жыве дзесьці ў суседстве з намі, запросім яго ў гэты святы вечар за наш вігілійны стол, каб, прынамсі, у гэтае свята
ніхто не заставаўся самотным. Атаясамліваючы сябе з найбольш беднымі людзьмі ў гэтым свеце, Езус вучыць нас быць чулымі на патрэбы бліжніх, ратуючы нас таксама ад зацвярдзеласці нашай душы і ствараючы магчымасць атрымаць тым большую ўзнагароду ў нябесным валадарстве. Вельмі трапна пра гэта казаў у свой час у адным са сваіх вершаў выдатны польскі паэт, святар Ян Твардоўскі. Гэты невялічкі верш называецца «Голодный». «Мой Бог голодный, худое тело и рэбры, не мае грошай высокіх катедраў са срэбры, не памагаюць яму доўгія песні і свечы, палая грудь, лекаў не хоча з аптэчак, бездапаможная ўлада, міністры, жандары, мой Бог хоча любові і іншай не хоча ахвяры». Няма любові да Бога без любові да чалавека, бо, як падказвае нам Святое Пісанне, не можам любіць Бога, якога не бачым, калі не любім чалавека, якога бачым. Але і любіць чалавека па-сапраўднаму можа нас навучыць толькі Бог. І таму Ён дае нам сваё слова. А яго слова жывое і дзейснае тады прыносіць плён, калі мы яго разумеем. Таму сёння тут, у гэтым месцы, у старажытным Полацку мы дзякуем Богу за тое, што яго слова 500 год таму загучала і на старажытнай беларускай мове. Дзякуем за асобу вялікага сына полацкай зямлі Францыска Скарыну, першадрукара і асветніка, які ўжо ў тыя часы праславіў нашу краіну далёка за яе межамі. Няхай яго праца і спадчына не будзе для нас дарэмнай і дапаможа адрадзіць нашу нацыянальную адметнасць і самасвядомасць, якая глыбока закаранёная ў Божым слове і ў хрысціянскай традыцыі. Таму жадаю вам, дарагія браты і сёстры, каб гэтае свята сапраўды абудзіла ў вас тую тугу па нябесных каштоўнасцях, каб, памятаючы пра часовасць нашага зямнога жыцця, мы заўсёды жылі надзеяй на трывалую еднасць з Богом у вечнасці. Няхай свядомасць гэтай праўды падае кожнаму з нас сілы ў выпрабаванні, а жывая прысутнасць Божага Слова няхай напаўняе вашыя сэрцы святлом, радасцю і супакоем. Маленькі Езус, няхай благаславіць вашыя дамы, гарады і вёскі, а яго ласка няхай застанецца з вамі на працягу усяго, ужо хутка надыходзячага новага 2018 года. Христос нарадзіўся, дзеля нас нарадзіўся, таму славім яго са святам. Толькі што мы выслухалі пранікнёныя словы казання біскупа віцебскага Олега Буткевіча. І цяпер наступае момант вызнання веры. Той самай веры, якую баранілі першыя хрысціяне на абшарах Рымскай імперыі, і якую захавалі і перадалі нам нашыя продкі тут, у самым горадзе Полацку і на ўсёй віцебскай зямлі. Нягледзячы на тое, што ўдзельнікі літургіі прамаўляюць словы сімвала веры разам, робяць яны гэта ў першай асобе, кажучы веру. Гэта я веру ў Бога Айца, у Божага Сына, у Духа Святога. Вера – гэта заўсёды асабісты выбар, які робіцца ў духу любові. Важнай адметнасцю сённяшняй літургіі з'яўляецца тое, што вернікі на словы «І за справай Духа Святога прыняў цела з Марыі Панны і стаў чалавекам» становяцца на калені, ушаноўваючы таямніцу прыходу Божага Сына на зямлю.
мы пачулі словы радаснай навіны пра тое, што Бог ёсць з намі, ажыўленыя верай у Божае Слово, прадставім нашаму айцу ў небе. Наступае момант, калі вернікі ў касцёле будуць звяртацца з просьбамі да Бога. Гэтая частка літургіі так і называецца «Малітва вернікаў». Мы, дарагія тэлегледачы, таксама можам далучыць свае інтэнцыі, свае просьбы да Пана Бога ў гэтую хвіліну. Сёння ў Батлееме дзіўная навіна. Дзева прачыста нарадзіла сына. Молімся за айца святога Францішка, каб праз заступніцтва Найсвяцейшай Панны Марыі мог цешыцца тым, што радасная навіна будзе пачута ў самых далёкіх кутках зямлі. Христос радзіўся, Бог аб'явіўся, анёлы граюць, збаўцу вітаюць, пастушкі спяваюць, цуды абвяшчаюць. Молімся за ўсіх, хто верыць у Хрыста, каб радасная вестка анёлаў аб нараджэнні Божага Сына узбудзіла ў сэрцах любоў, надзею і веру. Просім таксама, каб усе прывіталі і пакланяліся валадару сусвету. Марыя Панна сына спавівае, а святы Юзаф разам з ёй чувае. Молімся за сем'і нашай парафіі, каб панавала сярод іх атмасфера Бэтлеемскай стаенкі. Просім аб згоду, узаемнае паразуменне і любоў для сужэнцаў. Згодна з воляй Пана Бога уцелавіўся, каб нас выбавіць ад грэху, аб'явіўся. Молімся за хворых і самотных людзей, за тых, хто яшчэ не ведае Бога, каб радасць Панны Марыі з нараджэння Сына Божага стала для іх надзеяй на вызваленне з цярпенняў. Пойдзем і мы таксама прывітаць Езуса, валадара над валадарамі, праславіць Хрыста. Молімся за тых, хто ў часе свят Божага нараджэння знаходзіцца далёка ад радзімы, каб дзіцятка Езус адарыў іх патрэбнымі ласкамі. Богу ў Тройцы хвалу спявайце, слова ў целе усе праслаўляйце. Молімся за ўсю нашу парафію, асабліва за нас, прысутных на гэтай святой імшы, каб мы ў кожнай хвіліне свайго жыцця дзякавалі за нараджэнне Божага Сына. Просім Цябе, Пане, выслухай нашыя просьбы і учыні, каб бляск Твайго святла асвяціў усё нашае жыццё праз Хрыста, Пана нашага.
Пасля першай часткі святой імшы, якой была літургія слова, наступае момант эўхарыстычнай літургіі. Першым яе элементам з'яўляецца ахвяраванне дароў, якое мы зараз назіраем і ў якім бяром удзел. Да алтара падыходзіць працэсія з дарамі. Прыносіцца хлеб і віно, неабходны для святой імшы. Хлеб, які прыносіцца да алтара, заўсёды атаясамліваўся з чалавечай працай, нерэдка цяжкой і непасільнай. Святое Пісанне заклікае, каб чалавек не прыходзіў да Бога з пустымі рукамі, бо пустыя рукі – гэта знак нядбаласці і непавагі. Хлеб і віно – яны стануць праз момант целам і крывёю Хрыста. Менавіта іх ужыў Езус падчас апошняй вячэры, каб указаць на непарыўную лучнасць сваёй ахвяры з усім чалавецтвам і светам. Таму падчас кожнай святой імшы ужываецца чыстае вінаграднае віно і белы пшанічны хлеб. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Усемогутный. Другі ўжо раз падчас сённяшняй літургіі біскуп заклікае вернікаў «Маліцеся». Гэта запрашэнне да ўключэння ў вялікі гімн праслаўлення, перапрашэння і просьбы, які гучыць рэхам, перапаўняючым вякі хрысціянства. Приемной нашая ахвяра, якую складаем Табе ў гэтую святую ноч Христовага нараджэння, каб праз таямнічае перамяненне дароў мы атрымалі ўдзел у боскасці Твайго Сына, і у якім наша чалавечая натура паядналася з Табою, які жыве і валадарыць на векі вечныя.
наступае момант прэфацыі, Бог заўсёды знаходзіцца побач з чалавекам і жадае весці з ім размову. Зараз адбываецца дыялог біскупа з вернікамі, сімвал несупыннай размовы Бога з чалавекам. Угору сэрцы, заклікае галоўны цэлебрант, узнесём нашыя сэрцы вышэй да Бога, які зрабіў нас здольнымі любіць. Толькі там мы зможам убачыць і зразумець, што Божае сэрца было паранена нашым эгаізмам, зайздрасцю і ненавісцю. І гэтае самае сэрца дае нам надзею на уратаванне. Пане, святый Ойче, всемогутный, вечный Боже, раз Христа Пана нашего, Ён необачное спрадвечное Слово, з'явився серед нас у бачним чоловічим тілі, народжений перед веками, почав існувати у часі, каб узвысить усё, что грех принизил, каб обновить усё створение, а загубленное человечество покликать до небесного володарства. Тому небо и земля с захоплением спевают Тебе новую песню, и мы с усими хорами ангелов прославляем Тебе, разом с ними вскликаючи. Мы чуем цудоўны спеў на хвалу усемагутнага і трыадзінага Бога. Святы, святы, святы. Да святасці заклікае нас Бог, таму што Ён сам святы. Праслаўляючы выключную дасканаласць Бога, мы таксама хочам дакрануцца да гэтай боскай велічы і пачаць жыць ёй. Милосердный Ойче, покорно просим и молим Тебе праз Иисуса Христа, Сына Твоего, Пана нашего, как принял и благословил гэтые дары, гэтые приношения, гэтую святую и беззаганную Падчас Эўхарыстыі адбываецца цуд перамянення хлеба і віна ў цела і кроў Хрыста. Адбываецца гэта ў поўной цішыні, калі біскуп бярэ ў рукі святыя постаці і прамаўляе словы кансекрацыі. Зараз мы чуем з вуснаў біскупа і святароў працяг эўхарыстычнай малітвы. Духавенства Віцебскай дыяцэзіі будзе маліцца за вернікаў каталіцкіх парафій, за тых, хто злучаны з Христом повязямі святога хросту. Будуць успамінацца імёны прысутнага біскупа Олега і папы Францішка. Святары таксама памоляцца за памерлых вернікаў. За сябе і за ўсіх сваіх блізкіх, за адкупленне сваіх душаў, за надзею на збаўленне і ўратаванне, узносяць свае малітвы да Цябе, да Бога вечнага, жывога і праўдзівага. У еднасці з усім касцёлам у найсвяцейшую ноч, калі благословленная Марыя у непарушаным дзявоцтве нарадзіла свету збаўцу, найперш з пашаною успамінаем гэтую благословленную заўсёды Панну Марыю, Маці Бога і Пана нашага Езуса Христа, а таксама святого Юзафа, абранніка Найсвятейшай Панны, святых апостолаў і мучанікаў Тваіх, Пятра і Павла, Андрэя, Якуба, Яна, Тамаша, Якуба, Філіпа, Барталомея, Матвея, Симона і Тадеуша, Ліна, Клета, Клімента, Сікста, Корнелія, Кіприяна, Лавренція, Хризагона, Яна і Павла, Косму і Дам'яна і ўсіх святых Тваіх. Праз іх заслугі і малітвы нехай ва ўсім ахоўвае Твая апека.
Пане, ласкаво прими, просим, гэтую ахвяру ад нас, Твоих слугаў, и ад усёй сям'і Твоей. Захавай дни наши у Твоим супакоі, збаў нас ад вечнага асуджэння и долучи до Твоих выбраных. Просим Тебе, Боже, моцаю свайго благословлення освяти гэтыя дары и учини их досконалою и милою Тебе ахвярой, каб сталіся яны для нас телом и крывёю Твоего наимилейшего Сына, Пана нашего Иисуса Христа. Напярэдадні муки Ён узяў хлеб у свои святые и достойные руки, подняў вочы до неба, до Тебе, Бога свайго Айца Всемагутна, и подяку Тебе складаючы благословил, ламаў и раздаваў своим вучням, кажучы: «Бярыце и ешьте з гэтага ўсе, бо гэта ёсць тело маё, якое за вас будзе выдано». Падобным чынам па вячэры узяў гэты пачэсны келіх у свае святыя і дастойныя рукі, зноў Табе падзяку складаючы благословил и подал сваім вучням, кажучы: «Бярыце и піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас и за многих будзе пролита дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на мою памяць». Это великая таямница веры. Пане, мы, слуги Твои, и Твой люд святы, успоминаючи благословленную мукою воскресения, а так само хвалебное в небо ушествие Иисуса Христа, Сына Твоего, Пана нашего, складаем наисвятейшие величи Твоей, с Твоей даровы щедротов, ахвяру чистую, ахвяру святую, ахвяру беззаганную, хлеб святый життя вечного и келих вечного збавления. Узглянь на яе милостиво и спогадно, и ласкаво прими яе, як принял дары праведного слуги Твоего Абеля, ахвяру патриарха нашего Авраама, и святую да беззаганную ахвяру, якую принес Тебе наивышейший святар Твой Мельхизедек. Покорно просим Тебе, всемогутный Боже, загадай своему святому анёлу занести гэтую ахвяру на Твой небесный алтарь, прад аблічча Твоей боскай велічы, каб заўсёды ўсе мы, якія удзельнічаем у гэтай ахвяры алтара і прымаем найсвяцейшае цела і кроў Сына Твайго, атрымалі шчодрае небеснае благословленне і ласку. Памятай, Пане, таксама пра слугаў Тваіх, якія адышлі перад намі са знакам веры і спяць у супакою. Просім Цябе, Пане, дай нам і ўсім, хто спачывае ў Христе, прабываць у месцы суцяшэння, святла і супакою. Таксама і нам, грэшным слугам Тваім, якія спадзяюцца на вялікую міласэрнасць Тваю,
Будь ласкавы дать удел едности с Твоими святыми апостолами и мучениками, с Яном, Стефаном, Матеем, Барнабом, Игнацием, Александром, Марцелином, Петром, Фелицитой, Перпетуей, Агатой, Люцией, Агнешкой, Цицилией, Анастасией и всеми святыми Твоими. Веди, просим, и нас в их супольность, не деля наших заслугов, але дякуючи Твоему пробачению, праз Христа Пана нашего. Праз якого Ты, Боже, усе гэтыя даброты няспынна ствараеш, асвячаеш, ажыўляеш, благословляешь и нас ими наделяешь. Праз Христа, с Христом и в Христе, Тебе, Боже, Отче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Наступае цяпер момант малітвы, якую ведаюць усе хрысціяне. Яе навучыў нас сам Езус Христус. Гэтая малітва прыпамінае нам, што мы Божыя дзеці, а наш сапраўдны дом – Божае валадарства. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твою, каб мы были завсёды вольными от греху и захованы от усялякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и пристя збавцы нашего Иисуса Христа. Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, или на веру костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей одарить Его супокоем и едностью, які живешь и владаришь на веки вечные. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. Передайте ближнему знак супокою. Знак супакою – гэта знак прымірэння. Мы бачым, як вернікі ў касцёле прыязна з усмешкай ціснуць адно аднаму руку. Братэрская любоў і сапраўднае сяброўства – гэта той складнік, які павінен знаходзіцца ў падмурку любой супольнасці. Тым больш, калі мы гаворым
пра парафію ці пра дыяцэзію. Бог хоча, каб мы ішлі дарогай збаўлення разам, падтрымліваючы слабых і шукаючы тых, хто прапаў ці заблукаў у гушчары спакусаў і падманлівых прапаноў гэтага свету. Вось, баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленыя, пакліканыя на вячэру ягоную. Амінь. Как ты вошел в меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя. Наступае момант святой камуніі. Біскуп, святары спажываюць цела і кроў Езуса Хрыста, і святая камунія, сапраўднае цела Хрыста, будзе раздадзена вернікам у касцёле. Святая камунія – гэта час, калі вернікі прымаюць сапраўднае цела Езуса Хрыста. Як вядома, зрабіць гэта можа толькі той, хто мае чыстае сэрца, на кім няма ніякага граху. Дасягнуць такой маральнай чысціні можна толькі перажыўшы сакрамент споведзі, які яшчэ называецца сакраментам паяднання і сакраментам міласэрнасці. Вельмі сімвалічна тое, што святая імша на Божае нараджэнне праходзіць ноччу пасля заходу сонца. Езус нарадзіўся ноччу, каб сваім прыходам падкрэсліць, што Ён нараджаецца для нашага збаўлення. Ён святло, якое рассейвае змрок. Сёння вернікі Віцебскай дыяцэзіі збіраюцца на імшу пастэрку. Яна так называецца ў гонар пастушкоў, якім анёл сярод ночы абвесціў навіну пра нараджэнне Господа. Католікі рознага ўзросту, маладыя і старэйшыя, розных нацыянальнасцяў збіраюцца ў касцёлах, каб таксама пачуць гэтую выдатную навіну. Езус нарадзіўся. Сваім прыходам у касцёл мы падкрэсліваем сваю гатоўнасць быць вернымі евангельскім ісцінам. Божае нараджэнне для нас – гэта не проста чарговае зімовае свята. Гэта не дань традыцыі і не свята кулінарыі. Галоўнае тое, што Бог прыходзіць да чалавека вось так блізка. Ён пасяляецца між людзей. Хоча быць з намі ў нашай гісторыі, у нашай працы і адпачынку, ва ўсім нашым жыцці. Успамінаў пра 500-гадовы юбілей беларускага кнігадрукавання. Адметна тое, што Божы провід дазваляе нам сёння стаць сведкамі таксама надзвычайнай падзеі.
выдання першага поўнага рыма-каталіцкага выдання новага запавету на сучаснай беларускай мове. Яно падрыхтавана секцыяй па перакладзе літургічных тэкстаў і афіцыйных дакументаў касцёла Камісіі Божага культу і дысцыпліны сакраментаў пры канферэнцыі каталіцкіх біскупаў у Беларусі і выдадзена выдавецтвам Прахрыста. Да гэтага часу было здзейснена некалькі перакладаў святога пісання на беларускую мову, за што мы ўдзячныя тым, хто гэта рабіў. Тут найперш трэба ўспомніць святароў Адама Станкевіча, Вінцэнта Гадлеўскага, Пятра Татарыновіча, Уладзіслава Чарняўскага і іншых, у тым ліку праваслаўных і свецкіх. Яны былі першапраходцамі і гэтым самым рыхтавалі вось сённяшнюю падзею выдання новага запавету на сучаснай беларускай мове. Бо гэтае выданне новага запавету, якое зусім нядаўна ўбачыла свет, з'яўляецца яго першым поўным афіцыйным выданнем у каталіцкім касцёле ў Беларусі. Выданне новага запавету на беларускай мове прысвечана юбілею 500-годдзя беларускага кнігадруку. 5 стагоддзяў таму наш славуты земляк Францішак Скарына выдаў Біблію на старабеларускай мове. Францішак Скарына выдаў яе не для таго, каб стаць слаўным першадрукаром, але для таго, каб людзі чыталі святое пісанне і такім чынам пазнавалі Божы закон і паводле яго стараліся жыць. Біблія Францішка Скарыны дала магчымасць Богу сеяць сваё слова на нашай зямлі на зразумелай людзям мове 5 стагоддзяў таму. Сёння Касцёл працягвае гэтую традыцыю. Выдаючы новы запавет, ён становіцца Божым себітам і, можна сказаць, нават скарынам нашага часу. Гэтым самым дае магчымасць сучаснаму духоўна хвораму чалавеку браць з яго лекі для душы і цела, як кажа наш выдатны першадрукар. Адзін мудрэц сказаў, што ў свеце існуе толькі адна кніга – Біблія. Усе іншыя годныя называцца кнігамі настолькі, наколькі адпавядаюць Бібліі. Таму сёння трэба нам адказаць на пытанне, якое месца ў нашым жыцці займае Божае Слова, Святое Пісанне. Прарок Ісая параўноўвае Божае Слова з вадой, якая падае з неба. Як дождж і снег зыходзіць з неба і туды не вяртаюцца, а напойваюць зямлю і робяць яе здольнай врадзіць і вырошчваць, каб яна давала насенне таму, хто сее, і хлеб таму, хто есць, так і слова маё, якое зыходзіць з вуснаў маіх, не вяртаецца да мяне марным, а выконвае тое, што мне заўгодна, і здзяйсняе тое, на што я паслаў яго. Усё гэта азначае, што Божае Слова – гэта як быццам вада, без якой няма жыцця, якая поіць зямлю, якая дае ёй магчымасць прыносіць плён. Таксама і мы ў нашым жыцці не будзем прыносіць плёну, калі не будзем піць гэтую ваду і разважаць над Божым Словам. У прыпавесці пра сейбіта Езус параўноўвае Божае Слова з зернем. Некаторыя зярняты ўпалі пры дарозе, і птушкі іх падзяўблі. Другія ўпалі на камяністае месца, дзе было мала зямлі, хутка прараслі, аднак калі ўзышло сонца, то засохлі, бо не мелі каранёў. Іншыя ўпалі сярод церняў, якія іх заглушылі. Яшчэ іншыя ўпалі на добрую зямлю і прынеслі добры плён. У гэтай прыпавесці Езус паказвае, што адбываецца з Божым Словам у нас. Бог сее і чакае,
што кожнае зерне прынясе плён. Але не заўсёды так адбываецца. Езус указвае на прычыны такой з'явы. Злы дух можа скрасці пасеянае ў сэрцы чалавека Божае Слова. Часам чалавек ахвотна яго прымае, але не мае ў сабе кораня, нясталы і хутка паддаецца спакусам. Бывае, што турботы гэтага свету заглушаюць Божае Слова, і яно не прыносіць плёну. Цікава, што ва ўсіх гэтых выпадках гаворка ідзе аб тых, хто чытаў Біблію і атрымаў Божае Слова, але чамусьці яно не прыносіць плёну. Гэта азначае, што мы яго, быць можа, не вывучаем. Як мы можам жыць па-хрысціянску і выконваць Божую волю, калі не ведаем, чаго Бог ад нас хоча? Адсутнасць вывучэння Святога Пісання з'яўляецца галоўнай прычынай таго, што наша вера можа слабнуць. Молимся. Пане наш Боже, дозволь нам з радостью святкаваць нараджэнне нашага Адкупителя і годным жыццём заслужыць лучнасць з ім у небе, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Дзякуем усемагутнаму Богу за гэты цудоўны вечар, за эту цудоўную ноч, якая принесла ў свет збаўцу. І, канешне ж, немагчыма і было б
немагчыма было б святкаванне гэтай урачыстасці без тых, хто прычыніўся да яе арганізацыі, да яе падрыхтоўкі. І на пачатку хацеў бы вельмі шчыра падзякаваць, канешне, святарам, якія сёння разам з намі маліліся тут, пры гэтым алтары, ксяндзу Францішку, пробашчу гэтай парафіі, ксяндзу Александру, ксяндзу Андрею, айцу Александру, нашаму д'якану, клерыкам, службе міністрантаў, сёстрам законным, усім тым, хто прычыніўся вось да гэтай прыгажосці тут у касцеле. Гэтая служба была трансліраванай сёння на нашу Віцебскую вобласць, і таму вельмі сардэчна хацеў бы падзякаваць Віцебскай тэлерадыёкампаніі на чале з яе дырэктарам Аленай Валер'янаўнай Панчуховай, усёй тэхнічнай і творчай групе, якая арганізавала эту трансляцыю. Дзякуй вялікі, няхай Бог адудзячыць гэтае пасвячэнне і благаславіць у вашай далейшай працы. Дзякуй вялікі мясцовай адміністрацыі за падрыхтоўку навакольнай тэрыторыі, дзякуй міліцыі, службе парадку за тое, што мы маглі ў бяспецы тут сёння маліцца ў гэтым касцеле. Дзякуй вам, дарагія браты і сёстры. Дзякуй вялікі, канешне ж, нашаму хору, які упрыгожыў сённяшнюю урачыстасць. Жадаем Божага благаслаўлення і творчых далейшых поспехаў. Дзякуй усім тым, хто сёння тут прыйшоў, каб падзякаваць і праславіць усемагутнага Бога за яго дабрыню. Вам, даражэнькія парафіяне парафіі святога Андрэя Баболі тут у Полацку. Дзякуй, што так шматліка сёння запоўнілі гэтую святыню, каб раздзяліць гэтую вялікую радасць. Дзякуй вялікі ўсім тым, хто яднаўся сёння з намі праз тэлебачанне, усім тым, хто па розных прычынах, як я ўзгадаў, застаецца сёння дома. Усім хворым, церпячым, памятайце, што ў Езусе Хрысце усе гэтыя нашы жыццёвыя цяжкасці набываюць сапраўды глыбокі сэнс. Трымайцеся у лучнасці з Богам. Прасіце аб яго моцы і ласцы вытрываласці. І, напэўна, гэтае пасвячэнне, гэтыя ахвяры, гэтыя малітвы, яны не пройдуць дарам, яны будуць узнагароджаны. Шчыры дзякуй усім, хто небачным чынам, ягоная праца, можа, не была заўважальнай, але сэрцам быў тут і прычыніўся да прыгажосці гэтай урачыстасці. Ну і для мяне гэта таксама вялікая радасць, перадусім таму, што магу сёння чарговы раз сустрэцца з вамі, памаліцца тут, у гэтую прыгожую урачыстасць, святкуючы нараджэнне Езуса Хрыста, і яшчэ таму, што праз хвілінку буду мець магчымасць падзяліцца з вамі аплаткам. Зробім працяг вігілейнага стола, каб гэты белы хлеб, якім падзелімся сёння зараз у кругу вось гэтай парафіяльнай сям'і, стаўся для нас знакам згоды, паяднання, прабачэння і узаемнай любові. Шчыры дзякуй яшчэ раз усім вам. І няхай на надыходзячы год вось гэтае благаслаўленне, якое зараз удзялю, прынясе вам тыя шчодрыя багатыя ласкі, якія для нас выслужыў Езус Хрыстос. Няхай яго падтрымка, ягоная моц і моц таго духа, якога нам спасылае, няспынна вам спадарожнічае. А Божая Маці, якая ніколі ад нас не адступаецца, няхай будзе вашай апякункай. Няхай сцеражэ ад усялякага зла, ад подступаў, зламыснасці злога духа, ад усялякіх нягодаў і хваробаў. Але каб заўсёды у сэрцы вашым была радасць, супакой і суцяшэнне. Божага вам благаслаўлення. І зараз з вялікай радасцю удзялю вам на заканчэнне гэтай святой літургіі Божага благаслаўлення. Пан з вамі. Няхай імя Пана будзе благаслаўлёна. Дапамога наша ў імені Пана. Пахіліце галовы на благаслаўленне.
Бог бясконца добры праз уцелаўленне свайго Сына рассеяў цемру гэтага свету, а праз яго нараджэнне напоўніў святлом гэтую найсвяцейшую ноч. Няхай ён адгоніць ад вас цемру грахоў і асветіць вашыя сэрцы святлом ласкі. Бог, які паслаў анёла, каб абвясціць пастушкам добрую навіну аб нараджэнні збаўцы, няхай напоўніць вашыя сэрцы сваёю радасцю і учыніць вас вестунамі свайго Евангелля. Бог, які праз сваё ўцелаўленне паяднаў зямное з нябесным, няхай напоўніць вас дарам свайго супакою і добрае волі і далучыць вас да супольнасці святых у небе. Усіх вас няхай благословіць Бог усемагутны, Отец і Сын і Дух Святый. Идите в супокои Христа. Толькі што мы атрымалі ўрачыстае благаслаўленне ад біскупа віцебскага Олега Буткевіча. Таксама мы пачулі словы віншаванняў, з якімі ён звярнуўся да ўсіх католікаў і людзей добрай волі у віцебскай дыяцэзіі. Цяпер біскуп Олег Буткевіч выходзіць да людзей у касцёле, каб падзяліцца з імі аплаткам, белым хлебам. Гэта цудоўная каталіцкая традыцыя на свята Божага нараджэння, дзяліцца хлебам, радасцю, віншаваць адзін аднаго. Быць можа, таксама і прасіць прабачэння за тыя правіны, пэўныя клопаты, якія мы адзін аднаму прыносім. Вось свята Божага нараджэння – гэта свята радасці, супакою, прабачэння, міласэрнасці. Таму што Бог нараджаецца ў гэтым свеце у вобразе маленькага дзіцяткі, безабароннага. Ён хоча быць для нас святлом у гэтай цемры, быць можа, сучаснага свету, грахоў, нявернасці. У Езусе мы бачым для нас надзею. Мы праз нашу веру таксама да яго дакранаемся. І ён, Бог, які з'яўляецца любоўю, хоча напоўніць усё нашае жыццё. Дарагія браты і сёстры, заканчваецца святочная трансляцыя з касцёла святога Андрэя Баболі у Полацку. З вами быў я, ксёндз Віктор Місевіч і тэлекампанія «Віцебск». Вялікі дзякуй усім, хто перажываў з намі гэтую ноч Божага нараджэння. Ад свайго імя і імя ўсіх супрацоўнікаў тэлекампаніі «Віцебск» дазвольце пажадаць вам з нагоды свята моцнай веры і агромністай любові. Няхай маленькі Езус шчодра вас благаслаўляе. Няхай пануе ў вашым жыцці супакой і радасць. Усе свае клопаты даверце Христу. Ён вас моцна любіць. Ён дзеля нас прыйшоў у гэты свет. Езус нарадзіўся. Славім Яго!